Альгерд вялікі князь літоўскі і рускі адзін з найбольш далых князёў правадыроў кіраўнікоў нашай старажытнай дзяржавы великкага княства літоўскага і руска ну а потаішша дадалося і жаамойскага ну, но это было значна пазлей Гэта быў сын едемміна яшчэ маладым бацька яго ажаніў з мареі дачкой віцебскага князя і большая частка жыцця Аальгерда прашла ў віцепску там жыў спажываў дзе так у яго было шмат агулам недзе 14 сыноў да 10 дачокнуў Праўда а двух жонак бо потым Марыя памёрла і другая жонка ўжо была дашка сярскога вялікага князя. Дык так, вось ён там жыў жыў жыыл пакуль бацька гідымін не загінуў падчас аблогі ордэнскага замка Бербург быў такі замак драўляны невялічкі там яго забілі кулі, один з першых прыкладаў ужывання пальнай зброі ось і ўжо калі ему было 47 гадоў памёр загінуў бацька а бацька загадаў каб сталецве ліка княка заняў сярэдні сын яўнут яшчэ прайшлі тры з паловыя гады а потым Альгер дамовіўся со сваім іншым братам к істотам яны скинули ўнута и вялікім князем стаў Аальгерт и ён 32 гады быў вялікім князем гэта нават неверагодна без усякай медыцыны у тыя далёкія часы чалавек пражоў 82 гады и беспаапынна ваяваў ваявал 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 на паўночным захадзе с крыжаками быў цэлы шэраг удалых паходу ну и паразы былі аднак больш было удалых паходу сходзе з баскоўшчыны три разы ён хадзіў на Маскву і тры раза захапіў Маскву у Маскве вельмі не любіць гэта узгаду Я там пішу ён нічога не дасягну Ага нічога не дасягнуў падыходзіў до Масквы да крамля той самы князь вялікі зміцер нібыта данскі чаму кажу нібыта бо не было ж ніякай гэтай бітвы гэта ўсё хлусня выдумка ось прасіў літасці. Я зараз цытату прачытаю як там было падчас аднаго з пахода узявшы з баскоўского князя Змітра Івановича быццам данскога вялікі выкуп дары многія не злішоно золата серабра жэмчагаў сабалёў ён сказаў ей пакомныя словы у Хоц я с тобой і памірыўся але хачу яшчэ тую славу сабе ўчыніць що вялікі князь Альгерт дзіду сваю подмаскво прокланіў і сеўшы на каня пад'ехаў до гарадской сцяны і прыставіў дае зіду сімвалізуючы тым поўную перамогу не было было усё гэта было А на поўдні і на сходнім поўдні ён бесперапынна ваяваў с татарамі Ну мы ўжо тут адной, ным з заступу узгадвалі вялікую перамогу на сіняй вадзе 8 верасня 1362 года, калі ён свабодзіў усю валынь і падолею ад татараў ад іх улады так больш дакладна і пасадзіў у Киеві аднаго са сваіх сыноў Владдзіра. Вось гэта ўсё было І за часы панавання, еще наха он с палякамі ваяваў за тую ж самую валыню падолею бы палякі імкнуліся захапіць гэта земли і палякаў ён пабіл ён был вялікі пераможца як узгадываюсь летапісы іншыя дакументы таго часу дзейнічу не столькі сетчы колькі хітрасцю напрыклад ідзе адзін бок вораг туды свае войскі посылла а ён у іншым баку у з'яўляется масквой он захапіў разы менавіта хітрасцю ну и побілы аднак больш было хітрасці так як ко его галоўнае досягнение гэтага альгерда чаму мы узгадваем а мы его узгадваем тому что менавіта падчас яго панавання великканякага усе земли этнічныя земли белару продкаў беларусаў увайшлі ў гэтую дзяржаву княста літоўска руская жамойцкая ну жаойская гэта пазней у 15 стахозе дадалася гэта землі рывяшоў полацкіх смаленскіх часткова пскоўскіх это земле дрыгавічоў это земля радзімічу гэта браншчына і чарнігаўшчына гэта зем усе ўздоўж прыпяці гэта земли на захадзе тыя что зараз под Польш это ўсё беларускія этнічныя землі і ўсе яны ўвайшлі у эту дзяржаву тэрыторы дзяржава якую ён атрымаў ад бацькі гдемна под конецец панавання Альгерда павялічася большаму два разы это была велізарная дзяржава якая працягнулася от балтыцкага мора на чорнага мора мазурскі азёры на захадзе і за смоленска ўсходзе Смаленск таксама скарыўся Альгерду хоць і не быў часткай вялікага княста літоўскага яшчэ стара беларускаская мова менавіта пра Альгердзе зрабілася агульна дзяржавай на ёй пачалі складаць усе дакументы. Дарэчы я хачу дадаць яшчэ одну яшчэ одно У тыя старажытныя часы не было ні беларусу, Н расейцу, ні украінцы, ні, ні палякаў, былі ляхі, былі кюяўляны, былі дрыгавічы, крывеччы, гэтак далей. Аднак сучаснага пункту гледжання мы можемм сказаць, що Альгерт быў першы вялікі беларус. Бо напрыклад ты ж англічане што кажуць, што кароль Артур бурпеўшы сапраўдны англічанін і першы англійскі кароль. Хоть на самой справе он быў рымскі военначаальнік воененный вайсковец А мы можемм сказаць што Альгер быў першы вялікі беларус бо пры ім беларуса занялі пануючае становішча ў вялікім княцстве а стара бел беларускаская мова зрабілася агульнадзяржаванай мовай мовай на якой стваралі ўсе дакументы і пісписали мастацкія рэлігійныя іншыя творы